Спачатку ён расказваў мне толькі простыя апавяданні пра спакойныя пляжы і блізкія парты. Але з гадамі ён станавіўся больш свойскім і расказваў іншыя гісторыі. Гісторыі, якія былі ўсё больш дзіўнымі і адцягнутымі ў прасторы і часе. У прыцемках шэрыя туманы малявалі мне неймаверныя краявіды мясцін за гарызонтам. Глыбокія воды мора праразаліся чыстымі і светлымі промнямі, каб дазволіць мне ўбачыць падводныя краявіды. І ўбачаныя мясціны былі з велізарнай колькасці тых, якія існавалі калісьці, і якія будуць існаваць, і якія існуюць зараз. Бо акіян значна старэйшы за горы, і час для яго сціснуўся так, што ён не бачыць розніцы паміж мінулым, існым, будучым і мроямі.